Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Ваятовіч. Дональд Трамп называе Александра Лукашенка паважаным і запрашае яго на саміт міру. Паралельна Вашынгтон прапануе Еўрасаюзу самастойна займацца ўрэгуляваннем вайны ва ўкраіне і часткова аслабляе санкцыйную палітыку, у той час, як Еўрасаюз працягвае трымаць жорсткую лінію. Ці сведчыць гэта пра новую стратэгію Злучаных Штатаў і ці не вядзе яна да расколу захада, і якую ролю ў гэтай геапалітычнай гульні можа атрымаць Беларусь ад калійнага пытання да міжнароднай ізаляцыі. Пра гэта і не толькі размаўляем сёння ў нашым эфіры з палітычным аглядальнікам інфармагенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім. Вітаю вас, спадар Александр. Добрый день. Заклікаю, як заўсёды, быць у вас актыўнымі. Пакідайце нам каментары, пытанні пад нашым стрымам. Робім гэты эфір яшчэ больш цікавым і рабіце гэта толькі калі вам гэта бяспечна. Спадар Александр, давайте адразу пачнем з Трампа. Дональд Трамп называе Лукашенку паважаным. Зноў гэта ён робіць, і гучаць размовы пра магчымы саміт міру. Ужо, ў прынцыпе, гэта будзе другая сустрэча. Наколькі гэта сур'ёзны палітычны сігнал, і ці можа гэта азначаць спробу вярнуць Лукашенку ў міжнародную гульню? Канешне, гэта сігнал важны для Лукашэнкі, асабліва тое, што Трамп чарговы раз звярнуў увагу. Гэта эпітэты кшталту глыбока паважаны прэзідэнт. Я вялікага значэння ім бы не надаваў, таму што гэта звычайны стыль Трампа. Гэта не таму, што ён сапраўды так высока паважае і цэніць Лукашэнку, а проста гэта стыль ягонага заключэння угодаў. Трэба лесціць, казаць нейкія кампліменты контрагенту дзеля таго, каб у выніку працягнуць свае інтарэсы. Але само запрашэнне гэта важны момант, гэта такі момант легітымацыі Лукашэнкі. Ён вельмі хацеў гэтага. Як вядома, ён адным з першых, як толькі атрымаў запрашэнне, каб Беларусь увайшла ў Раду міру, ён назаўтра ж пад тэлекамеры урачыста паставіў свой подпіс. Але ж мы памятаем, што ў выніку ён першае пасяджэнне прагуляў, кажучы школьнай мовай. І прагуляў ён таму, што, хаця ён выдумляў там розныя усялякія прычыны, але яны былі смеху вартыя, і там ішла блытаніна, таму што сам Лукашенко на пачатку сказаў, што, маўляў, лагістыка цяжкая, што мне там праз Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку ляцець, ці што. А ягоная прэсавая сакратарка Наталля Эйсман іншую вылучыла версію, што пазнавата прыйшло запрашэнне, маўляў, і ўжо насычаны там графік, нельга было пэўныя рэчы перайграць. У выніку там даволі камічна атрымалася, таму што ў той дзень Лукашенко прыняў спікерку зімбабвійскага парламента, калі я не памыляюся. Пры ўсёй павазе да гэтай афрыканскай госці, я не думаю, што сустрэчу з ёй Лукашенко вышэй, чым сустрэчу з Трампам паставіў. А потым Лукашенко праз нейкі час ужо забыўся пра папярэднія версіі і казаў, што прычынай была раптоўная праверка баяздольнасці войска. Я ж там уздыбіў усю армію, як я мог яе кінуць. Канешне, усё гэта такія няслушныя былі аргументы, проста каб не прызнаваць таго, што адбылося насамрэч. А менавіта, што пачуўся вокрык з Масквы, і з гэтай прычыны Лукашенко не паляцеў. Дык вось цяпер пытанне ў тым, ці адпусціць яго Путін, або, іначай кажучы, ці здолее Лукашенко адпрасіцца. Тут варта згадаць, што у лютым, калі беларускі аўтакрат сустракаўся з Сергеем Глазьевым, дзяржсакратаром так званай саюзнай дзяржавы, то Лукашенко завочна прасіў у Пуціна. Я ж там, я сваімі словамі кажу, што мы там будзем паводзіць сябе як след, будзем займаць патрэбную пазіцыю, і інтарэсы Расіі прасоўваць з такім намёкам. Вось ці гэтыя аргументы падзейнічаюць на Пуціна, гэта пабачым. Так што тут яшчэ пытанне. І яшчэ, дарэчы, вось адзін момант. Як вядома, пачаў жа міжнародны крымінальны суд у Гаазе разглядаць справу Лукашэнкі, умоўна так яе назовем, звязаную ў прыватнасці з дэпартацыяй палітычных праціўнікаў за мяжу. І працэс гэты, як мы ведаем,
працягваецца хай сабе і ў меншых маштабах. Дык вось уявім сабе, што выпісвае ордер на арышт Лукашэнкі гэты міжнародны крымінальны суд. І тады ускладняецца лагістыка, наракаў на яе Лукашенко, а так трэба будзе ўвогуле чухаць патыліцу і думаць там, ці не праз паўночны полюс давядзецца ляцець, таму што 124 краіны, я нагадаю, прызнаюць рымскі статут, то бок прызнаюць юрысдыкцыю вось гэтага гаагскага крымінальнага суда, і гэта пераважная большасць краін свету, і таму сапраўды выбраць маршрут, каб цябе недзе там пры дазапраўцы не арыштавалі, гэта будзе вялікай праблемай. Але спадар Александра, як мы вось літаральна учора размаўлялі з юрысткай міжнародніцай Кацярынай Дзейкала, ўсё ж такі гэты працэс вельмі доўгі, і вось тое, што распачатая справа, так, гэта не значыць, што вось усё, Лукашенко кудысьці паляціць, яго адразу схопіць. Больш за тое, наўрад ці нейкая краіна сёння возьме на сябе такую адказнасць. То бок гэтыя працэсы, гэта хутчэй на будучыню, калі ўжо нешта зменіцца, калі там яшчэ вось, а не тое, што вось распачатая справа, Лукашенко там хапаюць і содзяць проста там за краты. Ну, я думаю, што Кацярына Дзейкала лепей ведае гэтыя працэсы, але таксама я трошкі знаёміўся з тэмай. У сярэднім там год-паўтара праходзіць да прыняцця рашэння ад пачатку вось гэтага следства по справе. Але вось калі паслухаць Паўла Латушку, а ён жа быў адным з такіх ініцыятараў вось гэтага ўсяго працэсу, і ягонае народнае антыкрызіснае ўпраўленне вялікі масіў матэрыялаў адпаведных у Гаагу перадало. Дык ён кажа, што паколькі ўжо, маўляў, матэрыял сабраны, то гэты ордер могуць выпісаць у любы момант. Таму рызыка тут ёсць тэарэтычна, што паляціць Лукашенко, і за той час, калі ён будзе ў паветры, раптам выпісваюць гэты ордер. Прызямляецца, замест кветак яго з кайданкамі сустракаюць. Ага, гэта так як Пратасевіча сустрэлі, да? Ну, так. Спыняем самалёт у нейкай краіне, так і ўсё, і Лукашенко сустракаюць і забіраюць. Гэта малаімаверна, але ў прынцыпе, канешне, настрою гэта не дадае, і лагістыка ва ўсякім разе можа быць вельмі пакручастай, калі Пуцін адпусціць яшчэ раз. А мы ведаем, што Лукашенко ў прынцыпе усяго баіцца, перастрахоўваецца час ад часу. Ну, калі б ён не баяўся, у яго не было б такой вось арміі вакол яго, ён бы не было б столькі прапаганды, хутчэй за ўсё, калі б ён быў упэўнены ў сваёй там палітыцы, што яго насамрэч падтрымліваюць у краіне там больш за 80% беларусаў. Добра, калі ўсё ж такі такі кантакт з Трампам, блізкі такі кантакт адбудзецца, ці будзе гэта фактычнай легітымізацыяй беларускага кіраўніка на міжнароднай арэне? Наколькі гэта сур'ёзна? Гэта шмат у чым такое пытанне схаластычнае, таму што цану кампліментам Трампа, як мы ўжо з вами абмяркоўвалі, трэба ведаць сапраўдную. Тое, што паляціць ён на саміт міру, дык сама гэта Рада міру пакуль што такое вельмі дзіўнае ўтварэнне, незразумела, што з яе атрымаецца, дзеля чаго яна прызначана. Для пачатку нібыта там пытанні сектара газа яна павінна была вырашаць. Цяпер ужо кажуць, што Трамп увогуле як альтэрнатыву Аб'яднаным нацыям стварае гэту арганізацыю. Ну і потым там жа ўсё завязана на персону самога Трампа. Калі сапраўды там праз 2,5 гады ягоная кандэнцыя скончыцца, то можа ляснуцца ўся гэта Рада міру. Таму тут гэта запрашэнне ягоную там вагу дзеля легітымацыі міжнароднай Лукашэнкі я б не перавялічваў у прынцыпе. Ну і потым, ведаеце, гэта тут два бакі бачу я гэтага працэсу. Таму што з аднаго боку так, нібыта гэта плюс для Лукашэнкі, ўсё ж такі ён там хоць у нейкім коле заходніх палітыкаў становіцца рукапаціскальным і гэтак далей. Ну не толькі ж у Маскву і ў Пекін лётаць, вось можа і пашанцуе і ў Фларыду злётаць, ці дзе там, куды яго Трамп запросіць. Але разам з тым, калі ўявіць сабе, што
нейкім чынам Мінск будзе ўдзельнічаць у перамовах па ўкраіне, у адбудове вось гэтай пасляваеннай архітэктуры і бяспекі ў рэгіёне, то тут ужо плюс і для палітычнай суб'ектнасці Беларусі. Тут такая далікатная вельмі праблема. Тут, на мой погляд, варта бачыць два бакі, таму што іншым разам апазіцыйныя лідары, тыя ці іншыя апазіцыйныя сілы, яны, груба кажучы, зацыкліваюцца толькі на адным, каб не стала лепей Лукашенку, каб ніякай выгады не было Лукашенку. Але ж трэба думаць і пра выгады для Беларусі, пра нацыянальныя інтарэсы. І тут я скажу, можа, не такую крамольную для тых ці іншых апазіцыянераў рэч. На мой погляд, калі б той самы Калій, вось вакол якога шмат цяпер дыскусій, пайшоў праз Клайпеду, гэта быў бы і плюс для Беларусі, таму што змяншалася б залежнасць ад Расіі, таму што цяпер, як вядома, ўся лагістыка ідзе праз Расію, і адпаведна Масква можа гэтым маніпуляваць, і ў гэтым плане беларуская эканоміка яшчэ ў большай ступені ў руках Крамля. Таму дыверсіфікацыя знешнеэканамічных сувязяў гэта не толькі там выйгрыш для рэжыму, гэта выйгрыш для Беларусі, гэта пытанне захавання тых ці іншых элементаў яе суверэнітэту. Таму я б на гэта пытанне раіў глядзець, так бы мовіць, дыялектычна. Такім чынам, вось калі вы сказалі наконт Украіны і што будзе там далей, і калі будуць там нешта размяркоўвацца сілы, так, па рэгіёну, атрымліваецца, што вось гэтае запрашэнне, гэтыя кантакты з Лукашенкам можна разглядаць не толькі як плюшкі яму умоўныя за тое, што ён там вызваліў там частку палітвязняў ці вызваляе палітвязняў, а таксама як частку больш шырокай стратэгіі Злучаных Штатаў па перафармаванні ўвогуле адносін з краінамі вось нашага рэгіёна. Ну, гэта асобная вялікая тэма, пласт тэматыкі. Калі казаць пра наш рэгіён, то тут мы ж бачым, што цяпер гэта калатнеча пачалася ў заліве, вайна Ізраіля і Штатаў супраць Ірана, і увага Трампа найперш, канешне, прыцягнута, прыкавана да таго рэгіёну. Нават вось мы кажам пра ягоны гэты твіт, дзе ён згадаў Лукашэнку, гэта адбылося, напэўна, дзён праз 10 пасля таго, як ужо Коул пабываў у Мінску і вызваліў тых палітвязняў. То бок, вось калі толькі ў Трампа дайшлі рукі, так бы мовіць, да беларускай тэмы. Так што перавялічваць ягоную засяроджанасць менавіта на беларускім пытанні я б не стаў. А што тычыцца вось гэтай вайны супраць Ірану, тут Трамп, як мы бачым, вельмі раззлаваўся на Еўропу, таму што еўрапейцы сказалі, гэта не наша вайна, не захацелі упісвацца, так бы мовіць, пасылаць свае войскі туды. Ну і Трамп пагражае ўвогуле разарваць фактычна ўсе дачыненні ў межах НАТО. І тут вось калі пераскокваць, тут можа быць вагар уплыву на еўразвяз, калі казаць вось пра тое пытанне, пра якое я згадаў, там транзіт Калія праз літоўскую Клайпеду. Пакуль што цвёрда стаіць Літва, прычым Літва спасылаецца на санкцыі еўразвязу, маўляў, тут мы адны нічога не можам вырашыць. Ну, тут болей складанае пытанне, можа, мы яго яшчэ разгледзім болей падрабязна, але факт тое, што калі Трамп пачне пагражаць, што мы вось выведзем свае войскі з Еўропы і рабіце тут што хочаце, то гэта будзе аргументы для Вільні і для Брусэля таксама. Вільня, таму што краіны Балтыі яны вельмі залежаць ад натаўскай прысутнасці, гэта адносна невялічкія краіны, і яны цяпер баяцца, што Пуцін там можа адкрыць другі фронт. Так што тут можа цікавая інтрыга такая і напружаная разыграцца. Але пакуль што не факт, што сапраўды Трамп так зацікаўлены беларускім Каліем. Мы ж пакуль што ведаем усё толькі са слоў Джона Коула, ягонага спецыяльнага пасладніка. А наколькі глыбока ён увайшоў у гэта пытанне, тут сказаць цяжка. Я трошкі вось таксама паспрабаваў у гэтай тэме разабрацца. Так, як вядома, Коул днямі ў інтэрв'ю адкрытым тэкстам, гэта ўпершыню, ён сказаў, што Штаты зацікаўлены ў транзіце беларускага Калію праз Клайпеду. І гэта, напэўна, пэўным такім шокам было для літоўскіх палітыкаў. Але
І Коул, да, я яшчэ дадаў, што ён гутарыў з міністаркай сельскай гаспадаркі штатаў, і тая сказала, што так, калій патрэбны. І сапраўды, на сёння 90% калію амерыканскія фермеры з Канады атрымліваюць, а з Канадай Трамп пасварыўся. Ну і ўвогуле, ў прынцыпе, такая манапольная залежнасць ад аднаго пастаўшчыка, гэта не вельмі добра. Мы ведаем гэта па дачыненнях паміж Беларусю і Расіяй у ранейшыя часы, калі там і газавыя, і нафтавыя былі войны. Таму як альтэрнатыва беларускі калій можа быць цікавы. Але вось у чым фішка? Лукашенко вось за 3 мільярды долараў, як вядома, прапануе амерыканцам купіць гэты Нежынскі горна-абагачальны камбінат, або аб'яднанне Нетры-Нежын, яно так называецца афіцыйна. Дык вось, кажуць спецыялісты, што там здабываецца белы калій, а штаты традыцыйна купляюць чырвоны з Канады. Белы ён ідзе ў Кітай, напрыклад, то бок іншы гатунак. Наколькі Коул у гэтым разабраўся, тут цяжка сказаць. Потым сам гэты актыў ён даволі праблемны, таму што у двух словах я нагадаю гісторыю. Некалі сябар Лукашэнкі, можа ўжо цяпер і не сябар, Михаил Гуцэрыеў узяўся распрацоўваць гэтае радовішча, прычым свае грошы ён надта, відаць, не хацеў укладваць. Ну і па-сяброўску беларуская дзяржава пазычыла ў Кітае там кругленькую суму. Як бачым, тут асобная цікавая тэма, таму што вось ёсць выраз такі, адны яго прыпісваюць дыктатару Франка, другія іншыя прыпісваюць дыктатару Мусаліні, сябрам усё, ворагам закон. Так што вось і ў тым выпадку так было, але тут 20-й год, санкцыі, завал атрымаўся з гэтым праектам. Лукашенко не знайшоў ніякага лепшага варыянту, чым нацыяналізаваць гэта прадпрыемства, але грошай па-ранейшаму няма. Там праектная магутнасць 2 мільёны тонн калію на год, а сёлета максімум 1 мільён там з хвосцікам могуць выдаць. Трэба яшчэ 2 вытворчыя лініі дабудоўваць. Так што там конь не валяўся ў гэтым праекце. Там яшчэ і даплочваць на добры лад трэба гэтым амерыканцам, каб яны гэта ўсё ўзялі. І галоўнае, вось, каб не грузіць усімі гэтымі падрабязнасцямі, я проста гэта абмаляваў, каб паказаць, наколькі складанае пытанне. Яшчэ, можа, амерыканцы разбяруцца і скажуць, нам не трэба, не патрэбен такі праблемны актыў. Але калі Трамп гэтым загарыцца, то тады, канешне, ціск, і я адказваю на ваше пытанне, і на Вільню, і на Брусэль можа быць вялікі. І тут можа быць адным з аргументаў, што калі што мы вашы войскі выведзем, свае войскі выведзем з Еўропы, і як хочаце, тады так і бараніцеся ад Пуціна. Гэта можа быць, канешне, такім важкім даволі аргументам, бо Трамп ужо цяпер у кантэксце іранскай праблемы пагражае Еўропе фактычна нечым падобным. Вось, дарэчы, так, мы яшчэ вернемся да тэмы калію, так. Вашынгтон прапануе Еўрасаюзу самастойна займацца урэгуляваннем вайны ва ўкраіне. Гэта спроба пераразмеркаваць таксама адказнасць, так, ці сапраўды крок у бок нейкай дыстанцыі? Ну, гэта ад самага пачатку Трамп ішоў у гэтым кірунку. Ён, як вядома, адмовіўся ад гэтай такой падпрасоўвання дэмакратыі ў свеце, у тым ліку і што тычыцца Ўкраіны, ён празрыста адкрытым тэкстам фактычна даваў зразумець Еўропе, што гэта ваш рэгіён, гэта вашыя пытанні. Цяпер жа штаты прынялі новую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі, яны хочуць засяродзіцца на заходнім паўшар'і, каб там быць поўнымі гаспадарамі. Але зноў жа, на практыцы, бачыце, той жа Трамп, ўсё ж такі з ягонымі амбіцыямі, ён улез у Іран, і падобна, што ён там загруз, маленькай пераможнай вайны не атрымалася, супраціў там і устойлівасць сістэмы гэтых аятолаў аказалася большай, чым думалі у Вашынгтоне. Ну, Тель-Авіў даўно ваюе з Іранам, ён лепей ведае, ён проста скарыстоўвае момант зручны, калі такі
такі моцны хаўруснік, але там цяпер вялікае пытанне, таму што наземную аперацыю праводзіць гэта шмат крыві, а просто так выходзіць з паразы з гэтай вайны таксама неяк гэта страта твару для Трампа. Тут прамежкавыя выбары ў Кангрэс ужо неўзабаве фактычна ўвосені, параза там свеціць яму, таму у яго вялікі галаўны боль на гэты конт. І канешне ён вельмі раздражнёны тым, што Еўропа, там у прыватнасці канцлер Мерц нямецкі, ды і іншыя сказалі, што не-не-не, мы не хочам улазіць у гэту вайну. Так што у гэтым плане безумоўна раскол адзінага захаду ўжо даўно няма. Раскол паміж штатамі з вось такой эгоістычнай палітыкай Трампа і еўрапейскім звязам вельмі вялікі. І Еўропа з аднаго боку яна разумее, што трэба падтрымліваць Украіну, бо калі Пуцін зжарэ Украіну, дык ён заўтра пойдзе на краіны Балты, ён пойдзе на іншыя еўрапейскія краіны, гэтага алігатара імперскага тады нічога не спыніць. Але тут жа пытанне ў тым, што, па-першае, у Еўропы няма дастаткова сваёй зброі, тое, що было, дык яны ўжо пааддавалі Украіне збольшага, а каб разгарнуць вайсковую прамысловасць у патрэбных маштабах, гэта не адзін год спатрэбіцца. Так што тут вялікая праблема, і не ўсе віды ўзбраення ёсць у Еўропе. Трэба прасіць штаты, кланяцца штатам, а Трамп вось такую займае пазіцыю. Гэта адзін момант. Па-другое, у самой Еўропе няма адзінства. Калі у Амерыцы там, як Трамп сказаў, так яно і будзе, хаця і там ягоная ўсё ж такі сістэма стрымак і процівагаў працуе, некаторыя там рашэнні Трампа потым суды адмяняюць. У Беларусі немагчыма гэта уявіць, а там усё ж такі гэта сістэма працуе, дэмакратыю не так проста зламаць. Дык вось, пры ўсім пры тым, у Еўропе ёсць, напрыклад, той жа Орбан, венгерскі прэм'ер, які займае сваю пазіцыю. Вось цяпер ён заблакаваў крэдыт на 90 мільярдаў еўра для Украіны, таму што там у іх нейкія цёркі з Кіевам праз паломку нафтаправода «Дружба». І такіх не адзін Орбан, той жа Фіца, славацкі прэм'ер, гэта такія умоўна прарасійскія палітыкі, якія гнуць сваю лінію, якія падгульваюць Крамлю. Яшчэ з гэтай прычыны цяжка арганізаваць такую істотную дапамогу. Акрамя таго, яшчэ, прабачце, што вас прыпыніла, акрамя таго, яшчэ трэба дадаць, што у розных краінах дамінуюць такія правыя настроі трошкі, таму што людзі там, не ведаю, стаміліся ад колькасці мігрантаў, яны там маюць там свае прэтэнзіі да іх, там ім плоцяць нейкія там пасобі, льготы, там яны атрымліваюць гэтыя мігранты, там працу забіраюць, ну ёсць такія стэрэатыпы. Вось і на гэтым усім фоне, так, калі Злучаныя Штаты часткова аслабляюць санкцыі, так, ЕС захоўвае жорсткую лінію, то бок яшчэ, ну, непаразуменні такія, ці ўзнікае рызыка такога дакументальнага расколу Еўрасаюза? І вось адразу другое пытанне, каб двойчы не ўставаць, ці мог бы такі раскол быць выгадны Вашынгтону? Напрыклад, для больш там гнуткай палітыкі, не ведаю, дачынення да Расіі, там сваіх нейкіх. Трамп эгоіст? Ну так, канешне, увогуле для Трампа гэты еўразвяз, гэта нешта такое грувасткае, незразумелае, з кім там дамаўляцца невядома. Ён жа фанат гэтых угодаў, што вось канкрэтна тэт-а-тэт сустрэўся з нейкім такім жа крутым мужиком, пагутарылі там, пляснулі, ударылі па руках і вырашана справа. А ў Еўропе да каго тут звяртацца? 27 краін, у кожнай сваё меркаванне, падзел уладаў, тут чорт галаву зламае. Таму для яго гэта, канешне, нязручна, і яму лепей, ён дае перавагу, каб канкрэтна з асобнымі краінамі ў тых ці іншых пытаннях дамаўляцца. Таму яму, канешне, адзінства еўразвязу не патрэбна, наадварот, калі там разброд, калі там кожны сам па сабе, то яму здаецца, што лепей дамаўляцца будзе. Так што, канешне, ён такую
дэструктыўную ролю ў гэтым пытанні адыгрывае. А іншая рэч, што у Еўропы таксама ж ёсць нейкі інстынкт самазахавання. І нават у гэтых краінах, вось вы кажаце пра настроі электарату, але не ўсё так адназначна. Я хочу нагадаць, што 12 красавіка парламенцкія выбары ў Венгрыі адбудуцца, і вось папярэднія апытанні сацыялагічныя паказваюць, што можа там перамагчы апозіцыйная партыя, а Орбан тады з ягонай партыяй Фідэс прайграе, і адпаведна вось гэты колькі там гадоў 16 ён кіруе, гэты перыяд можа скончыцца, можа тады Будапешт заняць зусім іншую лінію. Таму і ў Еўропе ўсё неадназначна, тут многае будзе залежыць ад наступных палітычных баталій. Таму мы не можам, напэўна, адразу адказаць, вось калі ўсё ж такі ЕС будзе дзейнічаць больш самастойна, ці здольны ён выступаць адзіным фронтам, адзіным перамоўшчыкам у пытанні вайны, вось расійска-украінскай вайны. Ну, у гэтым пытанні мне здаецца, што ўсё ж такі да еўрапейскіх палітыкаў прыйшло і мацнее асэнсаванне, што Украіна гэта, так бы мовіць, ну, калі груба казаць, такая проксі-дзяржава ў супрацьстаянні з Расіяй. І ўжо калі з доляй цынізму разважаць, дык лепей укладаць сродкі ва Украіну, каб яна выстаяла як мінімум, тут пра перамогу сёння цяжка гаварыць, чым заўтра атрымаць танкі Пуціна на сваіх межах. Таму я думаю, што Еўропа будзе ўкладацца ўсё ж такі ва Украіну. Ну і глядзіце, сама Украіна, тут трэба зняць капялюш перад і сілай, і нязломнасцю, і вынаходлівасцю. Глядзіце, як яны пачалі цяпер лупіць гэтымі сваімі дронамі, ракетамі «Фламінга», Усть-Луга гарыць, тая ж самая, то бок падрываецца нафтавы экспорт Расіі, нафтапрадукты, дакладней праз Усть-Лугу найперш ідуць. І, дарэчы, гэта той порт, праз які беларускія грузы пасля 20-го года сталі ісці. Таму гэта яшчэ адзін чыннік, які падштурхоўвае Лукашэнку варушыцца і шукаць нейкія альтэрнатывы, шукаць нейкую дыверсіфікацыю. Таму што палаюць гэтыя расійскія порты, на якія давялося пасля 20-го года зрабіць стаўку і мінскаму рэжыму. І каб трошки падсумаваць вось гэту тэму, як вось гэтае рашэнне, калі ўсё ж такі Трамп прыпыніць гэтую дапамогу ўкраіне, можа паўплываць ўсё ж такі на баланс сіл у рэгіёне і пазіцыі Расіі. Наколькі гэта ўсё ж такі там небяспечна, ці Еўропа вытрымае, вы верыце ў тое, што ёй развяз адолее гэту праблему? Гэта пытанне адкрытае, таму што вось як я ўжо абмаляваў тут цэлы шэраг такіх пераменных чыннікаў, але тут я б на іншае звярнуў увагу, ўсё болей сімптомаў таго, што і расійская эканоміка ўжо надарвалася. Пакрысе і санкцыі падточваюць, і вось гэта увогуле перакос у мілітарную сферу, мілітарызацыя эканомікі, гэта ж нездаровы такі, нездаровая з'ява, калі гарматы замест масла. І мы ўжо бачым, што ў Расіі праблемы з бюджэтам, ну, трошки пашэнціла, як рускія кажуць, каму вайна, каму маць радна, вось гэта вайна ў персідскай затоцы, яна узнімае цэны на нафту, і там Трамп часова зняў нейкія абмежавальныя меры з расійскай нафты, дазволіў там Індыі, здаецца, прадаваць у прыватнасці тое, што ўжо заліта у танкеры. Таму нейкая часовая палёгка ёсць, але ўсё адно там гаворка ідзе пра сур'ёзны перагляд бюджэту, пра тое, што павінна насельніцтва зацягваць паясы. Так што тут яшчэ пытанне, наколькі порах у прамым і ў пераносным сэнсе будзе ў Пуціна. Усё ж такі ваяваць не толькі супраць Украіны, а супраць значнай часткі перадавога эканамічна развітага свету, гэта няпростая місія. Таму тут варта глядзець яшчэ і за тым, якое будзе самаадчуванне ў расійскай эканомікі. Пуцін памірае. Ну, пакуль ён наадварот, ён жа хоча да 150 гадоў жыць, і даходзяць чуткі, што ён сур'ёзна цікавіцца пытаннямі бессмяротнасці. Мы ж памятаем летась, вось калі
быў парад у Пекіне, дык на трыбуне там з таварышам Сі Пуцін якраз разважаў пра тое, што там 70 гадоў гэта яшчэ маладосць па сучасных мерках, 150 гадоў можна жыць і гэтак далей. Канешне, можна разважаць колькі заўгодна, але ўсё ж такі варыянт такі ёсць. Вось Пуцін памірае, і я думаю, што ўсё ж такі у Расіі ёсць нейкі план Б, але ці здолее гэты план Б спрацаваць, ну, напрыклад, ці працягнецца вайна ў той же самай Украіне, калі Пуціна проста не будзе? Ну, тут, канешне, у іх там пачнецца адразу бойка за ўладу, і прагназаваць немагчыма, таму што там розныя кланы. Адно можна сказаць, што, канешне, вось гэтым алігархам, так званым расійскім, гэта вайна недарэчы. Яны пры ўсім пры тым невялікія патрыёты, хоць Пуцін з іх цяпер страсае грошы, ўжо адкрытым тэкстам кажа, што трэба дзяліцца, трэба ахвяраваць на падтрымку вось гэтай мілітарызаванай эканомікі, але разам з тым яны ж прывыклі і лётаць на захад, і там свае капіталы захоўваць, і нерухомасць элітную там купляць, і каб дзеці там вучыліся на захадзе. Таму яны не вельмі хочуць, і ўвогуле момант стомленасці ў расійскім грамадстве даволі вялікі. Пры ўсім гэтым імперскім, так бы мовіць, патрыятызме, гэта патрыятызм, калі сядзіць там нейкі Ваня на канапе, п'е гарэлку і глядзіць па тэлевізары, як там ракеты б'юць па ворагах. А як самому ісці, ну, за грошы яшчэ ідуць, але зноў жа вось мы вяртаемся да пытання, наколькі грошай у Пуціна хопіць, а проста так паміраць не за нюх табакі. Я думаю, што ахвотнікаў надта там таксама не знойдзецца, і не здарма ж Пуцін ўсё цягне вось з гэтай мабілізацыяй, таму што ён разумее, што гэта рашэнне непапулярнае. Калі ўявіць сабе, што Пуціна няма, то я думаю, у кожным разе там на першы план вось выйдзе гэта схватка за ўладу. І тады магчыма, што сапраўды будзе не да Украіны, і нейкі новы кіраўнік, ён пастараецца з захаваннем твару пайсці на замірэнне. Хаця Расія ёсць Расія, як там класік іхны казаў, умом Расію не паняць. Таму можа прыйсці яшчэ болей адмарожаны нейкі кіраўнік, і тады гэта ж ядзерная краіна, а калі у руках адмарожанага кіраўніка ядзерная бомба апынецца, то ўсяго можна чакаць. І тут зноў, калі пераходзіць на беларускую тэматыку, вось я б раіў звярнуць увагу на папярэджанні Міколы Статкевіча. Ён некалькі такіх грунтоўных артыкулаў напісаў на гэтую тэму, і ён жа, нагадаю, былы афіцэр, ракетчык, прычым ён кеміць у гэтых пытаннях. І ягоная думка такая, калі коротка пераказваць, што нездарма Расія арэшнік тут паставіла ў Беларусі, зрабіла сховішча для ядзерных боепрыпасаў. То бок, калі Пуцін, ці там пасля Пуціна нехта захоча эскалаваць сітуацыю і адкрыць вайну, фронт супраць Еўропы, то зручным такім варыянтам з'яўляецца удар з Беларусі, таму што на Захадзе таксама разумеюць, адна рэч ударыць па ядзернай Расіі і выклікаць апакаліпсіс, а іншая рэч абмежаваны адказ па Беларусі. Адкуль прыляцела, туды мы і улупім. І вось гэта можа быць такім смяротным прысудам для Беларусі. Таму гэтыя гульні Лукашэнкі, а ён жа яшчэ і казырае гэтым арэшнікам, і хваліцца, і гэтак далей, гэта ставіць пад удар увогуле лёс краіны ў літаральным сэнсе. Ведаеце, я ў гэтай, калі я чую вось гэтыя размовы наконт, што будзе, калі Пуціна не будзе, вось гэтага там Пуціна няма, напрыклад, я ўзгадую ўвесь час вось гэты мультфільм пра ёжыка ў тумане, калі ёжык і медвежонак сядзелі, ён такі: уяві, што мяне няма. Такі: не, такога не можа быць, я буду цябе шукаць увогуле. Не, мяне проста няма. Ну я ўсё ж такі табе там знайду неяк, так? Не, вось, ну проста мяне нідзе няма, увогуле няма. Ну што, такога не можа быць? Ну, калі цябе няма і мяне няма, сказаў ёжык. Нешта такое, да? Ну гэта пра Лукашэнку і пра Пуціна так вось хочацца верыць, што проста ўсё скончыцца. Я разумею людзей, якія, ну, спадзяюцца, што вось... Ладно, так, у нас ёсць яшчэ трошкі часу, давайте яшчэ звернемся да санкцыйнага
пытанню, можа трошки паразважалі на тэму таго, што Амерыка можа яшчэ да канца не разумее, куды там улазіць, калі там размаўляе пра беларускі калій, можа гэта яшчэ не адбыцца, але спецпасланнік Злучаных Штатаў Джон Кол прапануе ўжо Вільні і Мінску сесці за стол перамоваў, і Вільня нават нібыта згодныя на сваіх умовах, ну, як мінімум паразмаўляць тэхнічна, выслухаць вось бакі, так, але вось, ну, такое. Ці азначае гэта, што Злучаныя Штаты ўсё ж такі уступаюць у гульню вакол гэтага беларускага калія, і калі дыялог паміж Літвой і Беларусю пачнецца, ці рэальна вяртанне транзіту калійных угнаенняў праз Клайпеду, на ваш позірк? Пакуль што Амерыка вось вуснамі Коула, Джона Коула просто зандуе глебу. Але калі уявіць сабе, як я ўжо сказаў, што Трамп загарыцца гэтым пытаннем, то тады ціск на Літву, канешне, можа аказацца моцным, таму што Трамп, як вядома, ён увогуле змагаецца за рэсурсы, прычым не ўтойвае. Ён жа Мадуру выкраў і фактычна змяніў уладу ў Венесуэле дзеля таго, каб кіраваць плынямі венесуэльскай нафты. На Іран ён таксама апалчыўся найперш таму, што гэта нафтавая краіна. Ну, там пытанне з ядзернай праграмай і гэтак далей, але вось гэта цяга Трампа як бізнесоўца па натуры, паводле менталітэту да рэсурсаў, яна вельмі моцная. Калі ўявіць сабе, што ён загараецца гэтай ідэяй, ага, мне патрэбен беларускі калій, то, канешне, ён будзе прагінаць Літву. На сённяшні дзень мы бачым, што тамтэйшыя палітыкі пакуль што дэкларуюць жорсткую лінію, ну, хаця пэўныя зрухі у іх рыторыцы таксама можна пачуць. Маўляў, мы не супраць нават гэтага вось дыялогу на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных спраў, але трэба, каб была добрая воля з боку Мінску. Ну, тут пакуль што цяжка ўбачыць добрую волю. З аднаго боку, нібыта Лукашенко вось і гэтыя фуры літоўскія пачаў адпускаць, і працэс тут пайшоў і зменшыў плату, хаця тут на добры лад трэба было яшчэ і даплаціць гэтым літоўцам, таму што яны ні за што пацярпелі. Ну, але хай сабе ўжо хоць так пайшоў гэты працэс, але вось я чытаю сёння зноў там Віленскі аэрапорт закрываўся з-за гэтых паветраных шароў з цыгарэтамі, зноў мігранты лезуць праз гэту мяжу. Таму не выключана, што Мінск тут прытрымліваецца сваёй гэтай тактыкі, эскалацыя дзеля дээскалацыі, як гэта культурна называюць, а калі не культурна, то гэта значыць мацней націснуць, напалохаць, каб узмацніць сваю перамоўную пазіцыю. Так што тут усё вельмі няпроста, і трэба назіраць за развіццём працэсу. Я думаю, канешне, што літоўцам будзе цяжка выстаяць, таму што калі Трамп пачне ціснуць, таму што там таксама розныя пазіцыі. Калі ўзяць Клайпедскі порт, калі ўзяць бізнесоўцаў, якія зацікаўлены ў гэтым транзіце беларускага калію, дык яны кажуць, што гэтыя санкцыі недарэчы, гэта толькі ўрон эканамічным інтарэсам Літвы, і гэта на карысць Пуціну. Таму там яшчэ будзе многае залежыць ад унутрыпалітычнага раскладу, якія галасы будуць мацнейшыя і чыя пазіцыя возьме верх. Таму тут усё вельмі неадназначна. Вось, дарэчы, у нас таксама пішуць, вы ўжо адказалі у каментарах, цікава, ці прагнецца Літва. Ну, у прынцыпе, мы адказ пачулі, так? І яшчэ адзін каментар. Санкцыі вельмі дапамагаюць Трампу скрасці калійныя руднікі. Ну, вось глядзіце, пытанне, ці прагнецца Літва, тут жа тэарэтычна можа быць такі варыянт, які дазволіць і Вільні захаваць твар. Напрыклад, калі ўявіць сабе, хоць тут пакуль што шмат агаворак, што амерыканцы ўсё ж такі ўваходзяць у беларускія калійныя актывы, то тады можна гэты калій, які будзе ісці на экспарт, фактычна цэтлік начапіць, што гэта амерыканскі калій. І тады ўжо нібыта санкцыі яго не датычацца. Таму тут можа быць і такі элегантны, так бы мовіць, варыянт, калі Вільня скажа, ну добра, гэта ўжо не лукашэнкаўскі калій, гэта трампаўскі калій, тады мы прапускаем. Так што тут можа быць і такі хітры дыпламатычны ход, калі і ваўкі сытыя, і козы цэлыя, так бы мовіць. Дзякуй. Так,
Ну і напэўна і ўвогуле ці можа Беларусь на фоне гэтай новай геапалітычнай канфігурацыі, якая можа з'явіцца і з'яўляецца, атрымаць нейкае акно магчымасцяў для змякшэння сваёй ізаляцыі? Тут зноў жа два бакі ў гэта пытанне. Я ж кажу, вось цяпер Ціханаўская днямі сказала, што яе дарацца Дзяніс Кучынскі ляціць у Вашынгтон і будзе там агітаваць, я сваімі словамі пераказваю, за тое, каб амерыканцы не ціснулі на Літву. Але я думаю, што калі Трамп, як я ўжо сказаў, загарыцца гэтай ідэяй, то голас Кучынска або Ціханаўскай наўрад ці там зменіць нешта у гэтых настроях Вашынгтона. Але з іншага боку я вярнуся вось да гэтай думкі, што трэба глядзець дыялектычна на гэтае пытанне, таму што з аднаго боку так, выйграе Лукашенко ад таго ж разблакавання заходняга вектару і ў палітычным, і ў эканамічным плане. Але з іншага боку гэта ўсё ж такі і нейкае акно магчымасцяў для Беларусі дадатковае. Гэта дыверсіфікацыя знешнеэканамічных сувязяў, дыверсіфікацыя гандлю, гэта, магчыма, прыток нейкіх болей перадавых тэхналогій, а не кітайскіх, якія не заўжды добрыя. Таму гэта пытанне неадназначнае. Я б тут не займаў такую максімалісцкую пазіцыю, таму што не трэба, як кажуць англічане, не трэба паліць дом, каб падсмажыць яечню. Таму трэба думаць не толькі пра тое, добра ці кепска Лукашэнку ад вырашэння нейкага пытання, а ці лепей гэта для нацыянальных інтарэсаў Беларусі, для захавання яе суверэнітэту, для захавання перспектывы на будучыню. Дзякуй вялікія, паважаныя сябры. З намі быў палітычны аглядальнік інфармагенцтва «Позірк» спадар Александр Класкоўскі. Дзякуй, што знайшлі час, спадар Александр. Мы разгаварвалі пра магчымыя кантакты паміж Дональдам Трампам, Александром Лукашэнкам, рызыку расколу Еўрасаюза, наступствы для Ўкраіны і ролі Беларусі ў новай геапалітычнай гульні. З вами была Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Хутка будзе цікавы эфір з Наталіяй Васілевіч. Не пераключайцеся. Дзякуй.